Вітанні, шановне гаспадарства, у эфіры праграма «Мова на нова». Слухай мяне, будзеш у Ашмяне. Так гавораць на маёй роднай Ашмяншчыне. А калі мы не можам быць у Ашмяне, то ашмянчукі сустракаюцца тут, у Варшаве, вось на беразе такога добрага вадаёма. Сёння ў мяне ў гасцях мой зямляк, культурны і грамадскі дзеяч Алексей Лукашевич. Прывітанне. Прывітанне, Алексей. Алексею, я ведаю, што ты вялікі аматар, прыхільнік беларушчыны і распаўсюджваў беларушчыну нават у Маскве, як той князь Альгерд дзідай кратаў Крэмль маскоўскі. Так гэта? Ну, я так мягчэй падыходзіў, да. Ёсць такая гісторыя. Быў перыяд, калі жыў у Маскве і збіраў беларусаў, якія пераехалі ў Маскву, жылі на той час і арганізоўваў сустрэчы. Так. Чаму для цябе вось было у пэўны момант важна арганізаваць, сабраць беларусаў і там прасоўваць беларускую дзейнасць, беларускую культуру папулярызаваць і мову ж таксама, так? Ну, мы стараліся, так. Хоць не было такіх суровых нейкіх, ці не было такіх абавязкаў размаўляць на роднай мове, але стараліся і казалі, што ў нас двухмоўе, прыходзіце, хто хоча размаўляць, размаўляйце па-беларуску, мы вас будзем падтрымліваць. І таму людзі з задавальненнем прыходзілі, узгадвалі мову, размаўлялі і казалі, што вось спецыяльна прыходзім, каб паразмаўляць на роднай мове. І як часта вось там гучала наша родная беларуская мова? Слухайце, гучала. Ну, людзі прыходзілі паразмаўляць на беларускай мове. Людзі прыходзілі пабыць разам, да, паразмаўляць на мове, пазнаёміцца адно з адным, тому што, здаецца, мала хто пераязджаў да сяброў, да. Ну, былі такія, якія прыязджалі да сяброў, да сваякоў, але збольшага людзі ехалі за нейкай працай, была прапанова па працы ці ў пошуках гэтай працы. За капейчыну зарабляць, да, і для іх вось такія сустрэчы беларусаў гэта было такое частка Беларусі, да, у такім мегаполісе вялікім. Мая місія была такая вельмі простая і культурная місія, да, збіраць беларусаў, дапамагаць адзін аднаму, таму што там збіралі нейкую інфармацыю, прававую інфармацыю, да, там хтосьці дзяліўся нейкімі пытаннямі працаўладкавання ці чагосьці яшчэ. Ну, канешне, прыязджалі, калі беларускія гурты, мы рэкламавалі гэтыя выступы самі. Я вось пачаў запрашаць беларускіх музыкаў і удалося яшчэ перад пандэміяй арганізаваць выступы Сергея Башлыкевіча, Андруся Такенданга і Роман Орлов таксама завітаў да нас, ну а потым пандэмія і потым прыйшлося з'ехаць. Сергей Башлыкевіч яшчэ адзін ашмянец. Яшчэ адзін ашмянец. Прывітанне, Лейбонік, калі нас глядзіш, то вітаем цябе. Чаму нам, беларусам, вось важна ўсё ж такі заяўляць пра сябе, што мы беларусы, сведчыць пра сябе ў тых асяроддзях, дзе мы знаходзімся, гаварыць, нешта паказваць, расказваць пра сябе? Чаму гэта патрэбна? Чаму нельга сядзець, склаўшы рукі, і чаму не варта быць тым самым партызанам і недзе хавацца па равах ці лагчынах? Слухайце, мне здаецца, расказваць пра сябе, пра сваю краіну, пра сваю культуру, мову, да, і гісторыю — гэта нармальная адметнасць кожнай нацыі. Да. Адзіная праблема, мне здаецца, тое, што пасля Савецкага Саюза, да, і ў Савецкім Саюзе беларусаў выхоўвалі так, што там савецкая краіна, да, пачатак гісторыі ад 18-го года, і людзей адвучалі ад гэтага. Да. Адвучылі не толькі, і адвучалі, нават мне здаецца, што прививали нейкую сарамлівасць быць самім сабой. Сёння, калі там сітуацыя давно ўжо памянялася, да, ну, я лічу, што гэта важна заяўляць пра тое, хто ты, кім ты ёсць, да, і не саромецца казаць свету пра сваю адметнасць. І калі мы сёння паглядзім, тыя ж самыя беларускія гурты развіваюцца, культура развіваецца, она і пачала развівацца, але новы штуршок адбываецца сярод моладзі. Алексею, але вы выехалі з Масквы ў 22-м годзе. Гэта у сувязі з вайною ва ўкраіне? Гэта была праява вашай грамадзянскай пазіцыі ці чаму? Дзякуй Богу, мне атрымалася выехаць. Вымушаны быў выехаць яшчэ да пачатку вайны, але пазіцыя моя была яшчэ 14-го года. Я яе адкрыта выказваў. Адназначна антываенная. Адназначна антываенная, да. У меня была гісторыя, што я звольніўся з працы, дзе працаваў разам там з 5 украінцамі, але мяне называлі бандераўцам, беларуса аднаго, таму што вы былі самы зацяты такі антываенны чалавек. Я казаў, што нельга нападаць на іншую краіну, да, і так нельга рабіць, парушаць міжнароднае заканадаўства і все, ну, былі там канфлікты пэўныя. Не баяўся выказваць і не баюся да этого часу. Тады вы пераехалі ў Польшчу і тут займаецеся ўжо развіццём беларускай культуры, папулярызацыяй беларускай гісторыі ў тым ліку, так? Так, слухайце, душа ваша цягнецца вось да актыўнасці. Слухайце, увогуле не збіраўся, думал, прыеду, займуся нейкім бізнесам ці пайду кудысьці працаваць, але грамадская дзейнасць мяне
поглинула цалком. І не відпустила, так? І не відпустила. Я стараюся Увесь вирватися, час. але не відпускаю. І, ну, я радий, що повні проєкти, які я роблю, вони отримовуються. Між іншим, якими проектами ви займаєтеся? Що ви робите, що ладите? Могли б вот розказати кришечку про їх? Слухайте, ну я розкажу, напевно, про такий проєкт, який вже тягнеться довгий час, да, і доволі поспіховий. Це кава з істориком, який ми зладили з істориком Віктором Якубовим з Новополоцку. Спочатку ми робили його у Білоруському молодіжному хабі і провели більше за 30 зустрічей, де паралельно записували ці зустрічі, викладали на сторонки YouTube, і більше там каля 30 зустрічей вже зроблені і заховані. І зараз ці зустрічі протягуються так само раз на 2 тижні у Музеї Вольної Білорусі. Чому не відмітні ці зустрічі з професійними науковцями, з людьми, які мають наукові ступені у історичній науці, і вони розповідають про такі речі, про які тяжко знайти самостійно десь там, і про які не кажуть у підручниках школьних. Олексію, а які теми ви закранаєте під час споткання ось кава з істориком? Ну, історики стараються поглибитися в історію Білорусі і в свої теми, тому що ми запрошуємо тих істориків, які досліджують який свій Період. Да. І ось цікаві, наприклад, теми такі як законодавство Великим князством Литовським, історія законодавства, ці уділ Білорусі у Північній війні, ці боротьба магнатських груповок і шмат які інші теми. У Великім князстві Литовським були такі ситуації, коли часом було не до законів? Історики лепше відкажуть на це питання, тому я раю вам зазирнути на YouTube. Коли ведете там каву з істориком, можете знайти відказ на ваше питання. Олексію, а ось білорусщина чим вас привабила, притягнула, чим вас захопила? Я народився в Білорусі, я все своє життя там стало, я вчився, жив в Білорусі, тому для мене натурально то, що Білорусь є часткою моєго життя. Плюс я цікавлюся, такий чоловік сам по житті цікавлюся всім, що відбувається навколо, і мені здається, ось якраз таки все це разом, відчування себе тим, ким ти є, де ти є, да, і що ти робиш. Ось воно таке, для мене натуральне. І цікавиться Білорусщиною, Білоруссю, да, і історією, це абсолютно натурально. А ви з дитинства по-білоруську розмовляєте? Завсюди, по всіх ситуаціях? Ні, слухайте, щиро кажучи, не з дитинства. І я скажу, що на сьогоднішній момент білоруська мова займає більшу частку моєї щоденної мови, але ні, ще є частка польської мови, да, є частка російської мови. І я вельми спокійно і ровно з цим живу. Але з дитинства так, тому що мої батьки працювали в культурі, і моє дитинство таке школьне, початок школьного життя прийшовся на початок 90-х, це розквіт ось такої національної культури, традицій. І я пам'ятаю, як у нашому клубі ставилися різні вечірки, весілля білоруські, національні, співалися. Традиційне щось таке, відбувалися мероприємства, тому воно так було на мові. Плюс це штолета у бабулі на Витебщині в Докшицькому районі, де білоруська мова натуральна і цілком. Вельми поширена, популярна. Ось ви казали, що в околицях Докшиців, там, де жили ваші бабулі з дядулей з боку маті, там мова відрізнювалася від ашмянської навіть мови, яка ось у нас вживається на Шмянщині. Шановныя сябры, а ці ведалі вы, што ў беларускай мове існуюць два асноўныя дыялекты – паўночна-ўсходні і паўднёва-заходні, а пасярэдзіне між імі пераходныя сярэднебеларускія гаворкі. Да паўночна-ўсходняга дыялекта адносяць гаворкі Віцебшчыны, Полаччыны, Магілёўшчыны, а да паўднёва-заходняга – частку Гарадзеншчыны, Меншчыны, Гомельшчыны і Берасцейшчыны. На паўднёвым захадзе Берасцейскай вобласці таксама вылучаюць асобную палескую дыялектную групу. Частка Беларусі, якая ахоплівае цэнтр Менскай, паўднёвы захад Магілёўскай і паўночны ўсход Гомельскай абласцей, а таксама поўнач Гарадзенскай вобласці, лічыцца зонай сярэднебеларускіх гаворак, на аснове якіх пераважна і фармавалася ды развіваецца беларуская літаратурная мова. Дарэчы, гэта адсюль паходзяць Францішак Багушевіч і стваральнік першай беларускай граматыкі для школ Браніслаў Тарашкевіч. Вось менавіта ў гэтую зону і патрапіла мая родная ашмянская гаворка, пра асаблівасці якой я хачу вам сёння распавесці. Дык што ж характэрна для маёй роднай гаворкі? Па-першае,
поўнае аканне і пераднаціскное яканне, якое перайшло ў беларускую літаратурную мову. Адметныя формы дзеясловаў другога спражэння ў трэцяй асобе маюць у нас форму без «ці». Толькі тады, калі націск не падае на канчатак. Напрыклад, ён нося, ён робя, ён гавора, але дрыжыць. Шырока ўжываюцца ў нас дзеепрыслоўныя формы замест прошлага часу. Паехаўшы замест паехаў. І ён быў пайшоўшы замест быў пайшоў. У месным склоне множнага ліку назоўнікаў замест «ах» маецца канчатак «ох». Сядзець у кустох, лазіць па палёх, вісець на дзвярох. Выключэнне тут назоўнікі жаночага роду, бо ў іх такога няма. Шэраг словаў у нас мае свае рэгіянальныя варыянты націску. Да прыкладу, мы кажам ашмяна, а не ашмяны, мыша, а не мыш, гуся, а не гусь, курыца, а не курыца, агрэст, не агрэст, п'яны, не п'яны, яйко, не яйка і гэтак далей. Для лексікі ашмяншчыны характэрнае шырокае выкарыстанне балтызмаў і паланізмаў. Да прыкладу, лупы – гэта губы, лупаты – гэта губасты, а не з вылупленымі вачыма, як у літаратурным варыянце. Міжджэць – гэта асабовая форма карцець. Да прыкладу, я аж міжджэў, каб нешта з'есці. Так мне карцела паесці. Клундзюк – гэта вяленае мяса. Жэргаць – гэта перакрочваць. Мітрэнга, калейка – гэта чарга, абцэнгі – абцугі. Жэбры – гэта рэбры. Кветень – гэта назва месяца красавіка. Жалязка – гэта прас. Вельканац – гэта вялікдзень. Хачу адзначыць, што слынны беларускі лінгвіст Янка Станкевіч, які, дарэчы, таксама паходзіць з гістарычнай ашмяншчыны, у сваіх працах вылучаў нават асобны віленска-ашмянскі дыялект. А мы, ашмянскія, лічым нашу мясцовую мову сталічнай, паколькі гістарычна і геаграфічна гэта Віленшчына, сталічны рэгіён у Вялікім княстве літоўскім. Во як! Тое, што наша ашмяна – гэта такі старажытны горад судовы, вядомы яшчэ з часоў Вялікага княства літоўскага, які быў такім незвычайным месцам для вялікай прасторы, таму што ашмянскі павет быў вельмі вялікі. Там і свянцяны ўваходзілі ў сучаснай Літве, і там частка цяпер Воранаўскага, Іўеўскага раёна, і Паставы, і Мядзель. Ой, гэта ледзь не да Менску ашмянскі раён сягаў, але усе людзі аб'ядноўваліся у павятовым горадзе, месце, бо прыязджалі на суды. Таму вось і кажуць, што слухай мяне, будзеш у ашмяне, але чаму? Ну таму, што там будзе суд, і як бы там вырашыш усе свае справы праз гэты суд. Там 3 суды былі, як я даведаўся, гэта мяне таксама захапіла. Гэта быў гродскі, земскі і падкаморскі яшчэ суд. О, слухайте, цікава. Ще ў ашмяне. Мне тут яшчэ згадалася, Алексею, што у нас ёсць знакаміты ашмянскі краязнавец, гэта Чэслаў Янкоўскі, які напісаў ажно 4 тамы, прысвечаныя ашмянскаму павету былому, які так захапляўся вось ашмянскай гісторыяй, показкамі, нейкімі традыцыямі. І вось ён, дарэчы, падкрэсліваў, што ашмянская шляхта гэта такая, у якой адна нага у боце, а другая у лапці. Каб наша гэта культура лакальная квітнела, развівалася. Трэба пашыраць пра яе веды, захвочваць іншых людзей, цікавіцца ёю, пісаць, напэўна, і вось праводзіць, між іншым, таксама такія спатканні, як вы ладзіце з гісторыкамі, якія б маглі распавесці нешта цікавае, прывабіць увагу іншых людзей да лакальнай гісторыі, бо ўсе мы паходзім з пэўнага месца. Няма тут людзей, якія паходзяць не адкуль, правда? Ну, конечно. Зямлі. Конечно, локальнасць, она, па-першае, важная тым, што ты захоўваеш сябе, і ты не размываешся ў вялікім свеце. Ну і плюс гэта цікава іншым, таму што калі ўсе мы розныя, цікава паглядзець, а як у суседзей. Таму што калі мы паедзем на Пастаўшчыну, там
цымбалы, нейкі фестываль праводзіцца, прыедзем у Ашмяншчыну, у нас мотокросс, да, і штосьці яшчэ сваё мы можам паказаць. Нават каб беларусы у сваёй краіне в Беларусі цікавяцца тым, што творыцца у суседзі, то, што робіцца ў суседзі, тому што гэта натуральна, гэта сваё, і трэба сваё прамаваць. Так, трэба, каб наше сваё разыходзілася і захапляла іншых, прыцягвала да сябе. Алексею, дзякуй вялікі за размову. Ну і што, наступны раз спаткаемся ў Ашмяне, пойдзем на піва. Будзем старацца. Так, таму слухай мяне, будзем у Ашмяне. Так? Будзем у Ашмяне. Дзякуй. Дзякуй.